Калі мяне схапілі, маёй дачцэ было 9 месяцаў. Таму ні першага крока яе, ні першага яе слова я не пабачыў, не пачуў. І гэта такая боль і нейкая абраза на ўлады Беларусі. Тое, што, мабыць, гэта адзінае, што я не магу выбачыць беларускім уладам. Здравствуйте, меня зовут Сергей Иванцов. Я неизвестная персона. Хочу от имени всех малоизвестных или вообще неизвестных политических узников сказать несколько слов. Во-первых, высказать благодарность за то, что мы сегодня освобождены. Ну, мне на тот момент падалося, што ніхто, акрамя маіх бацькоў і родных, не памятае пра мяне, ну і сябры яшчэ, акрамя сяброў. І мне хацелася б таксама быць нейкім голасам тых палітвязняў, якія не вельмі вядомыя, якія не з'яўляюцца нейкімі там моцнымі фігурамі палітычнага небасхілу Беларусі і так далей. Таму вось некае такое ўзнікла раптоўнае жаданне ў самім гэтым аўтобусе зрабіцца на некалькі момантаў голасам гэтых палітвязняў. Мне дали 3 гады за содействие экстремистской деятельности, за гутарку, за размову у Телеграме с Байполом и 2 гады за мітинги, 3+2, атрымалася 4. Вось. І хацелі, конечно, нейкія там абразы мне, каментары прыклеіць, але нічога не знайшлі. Такі здзіўленыя былі, гэта ніякай абразы няма. Напярэдадні 12-го ўвечары ўжо было нейкае такое адчуванне, бо інтуіцыя у мяне такая даволі развітая. Вось, нешта такія думкі ў галаву прыйшлі, што вось калі выйду, дык трэба ж пачынаць новае жыццё і будзе яшчэ больш выклікаў жыцця, чым нават у гэтай турме, у калоніі. То бок не будзе ўсё лёгка, не ўсё будзе як па маслу, глядзі, што яшчэ будзе больш, чым галава забіта, чым калі седзіш у калоніі. Вось, нешта падумаў і думаю, чаму я пра гэта так разважаю шмат. Паўгадзіны хадзіў, нешта ганяў гэтыя думкі. Ці, як кажуць на турэмным слэнге, збіраў кубы. І ў 5:50 раніцы, 13 снежня 25-го года, я прачнуўся ад таго, што хтосьці ліхтарыкам не свеціць у вочы. Я адчыняю вочы, а там намеснік аператыўнага аддзелу калоніі. І ён такі вельмі жорсткі у калоніі. Шмат чаго магу пра яго распавядаць, але не зараз. Вось, скажем так, самы жорсткі. Вось, этот самы жорсткі ў 5:50 будзе цябе ліхтарыкам і кажа, у цябе 1 хвіліна. Што я мог падумаць? Конечно, трэба браць самае неабходнае і ісці ўжо ў ШИЗА збірацца. Збіраюся і пра сябе думаю, ё-маё, 6 гадзін, а штаб толькі ў 8 пачне працаваць. А што яны будуць рабіць са мной з 6 до 8? Думаю, будуць біць ці не будуць. Уже ў гэты момант хтосьці з дневальных узяў мае торбы, як кажуць, кішара з кішарні, выцягнуў на прадол. Прадол, гэта, мабыць, калідор у нармальнай мове. Вось, кішара ў прадол, манаткі ў пакет, вось. А потым, бац, слышу, як ён па рацыі кажа, так, з другога сектара вывеў, як там другі сектар? Я такой, опа, не понял. Гляжу, а там з іншых сектароў тых выводзяць таксама вязняў і з торбамі. І вось гэты момант, як маланка такая, пуф, я ўсё зразумеў, што гэта вызваленне, што я сёння ўжо буду на свабодзе. Калі мы ўжо выходзілі праз 2-2,5 гадзіны з этой клетцы, то бачу торбу сваю, ёй няма ніякіх папер. Усе дакументы адкінулі, сшыткі, і ў тым ліку вельмі шкада, што мы мемуары за 25-й год, але за іншыя гады захавалася. І зараз знаходзіцца ў мяне ўжо за 22, 23, 24 гады. За 25 гэты сшытак адклалі у бок, і я бачу, як ён ляжыць каля вакна, і мне так хацелася яго забраць, я там што толькі не думаў зрабіць, там, і неяк дамовіцца з супрацоўнікам этой калоніі, глядзеў там, з кім ёсць нейкі кантакт, можа, неяк там вось так, і ніяк. То бок, вельмі быў моцны загад усе нашы паперы не выпускаць. Мы зразумелі, што нас вызваляюць, але не зразумела, як вызваляюць. Некае памілаванне ты застаешся ў Беларусі ці дэпартацыя. І адно пытанне засталося, дэпартацыя ці не. І мы стаім, так,
І такая пауза адбылася, стаіць 17 асуджаных палітычных і, калі не памыляюся, 7 супрацоўнікаў. 7 на 17. І ў такім маленькай такая прастора, адзін да аднаго амаль так прыціскаешся, і такая пауза, нейкая цішыня там. Яшчэ адзін з іх пажартаваў: ну што, будзем гасіць гэтых палітычных. Вот. Карацей кажучы, было так неяк нязручна в гэты момант. Вось, і потом слышим, что едем, слышим мотор гэты мазаўскі, як рухавік працуе. Разумеем, что это дызель, мазаўскі, мы такі: ай, аўтазак, блин, непонятно, куды поедем, ці на аўтазаку аж да самай мяжы, ці што. Вось, і такі неяк прыпаў наш настрой. Але потым адчыняюцца гэты дзверы шлюза так цырыманіяльна, а там зялёны бус. Зялёны бус, і хлопцы ў зялёнай вайсковай форме, і зразумела, што гэта КДБшнікі, а не міліцыя. Вось. Лица іх былі зачынены гэтымі, ну як шаль, шарфік, нешта такое, ну як звычайна. Але не балаклава, такі шарф, вось. І мы такі: о, гэта дэпартацыя. Все зразумелі тады. Ну і все. Падыходзіш, кіроўца бярэ твае торбы і ставіць спецыяльную такую прастору унізу аўтобуса, як у турыстычным аўтобусе. Я такой: во, нават сервіс нейкі. І потым рукі назад, кайданкі і шапку на лицо так нацягваюць. І все, і аўтобус заходзіш, і ўжо там за руку цябе вядуць. Там тут сядай, ты так прыціскаешся, таму якісьці там рад, не ведаеш, які, так сел такі і сядзіш. Ну все, селі мы і паехалі, ехалі 2 ці 3 прыпынка было, цалкам 6 гадзін. Мы ехалі, ціха ехалі, не вельмі на нас жорстка крычалі, таму што мы разумелі ўсё, і трэба было пачакаць, пацярпець некалькі гадзін, і мы на волі. Гэта нас так абадрала, такое цяпло на душы было, вось, цяпло на душы, цяпло на сэрцы, што ўжо сёння мы будзем на волі. Таму, ну што там, некалькі гадзін там папакутаваць, вось. Таму некалькі разоў звычайна толькі ўздымалі голас, калі прасілі аслабіць кайданкі, там дзесьці моцна зашпілілі, трэба было аслабіць, вось. І яны, ну, не адразу, але аслаблялі гэтай кайданкі. На першым радзе я сядзеў радам з Федутай Александром Иосифовичем, вось. Ён з маёй калоніі, таму добра яго ведаю. Вось, і мы едзем, і я так, ну, як я кажу, трошки бачыў дарогу, гляжу, па якому шляху мы едзем, і бачу гэтыя проціватанкавыя, як ежы, зубы дракона, а потым бачу гэтыя воронкі ад выбухаў, і ў нейкі момант аўтобус вось так пятляе, каб не зваліцца ў гэтую воронку, і там столькі ад кола, такая адлегласць да ямкі. І я такой ціхонечка кажу: Иосифович, гэта не Літва, гэта Украіна. Вось. Ён такі: зразумела, вось. Памятаю так, што заходзіць чалавек у ваеннай форме, я гляджу на яго і бачу трызубец гэты украінскі. Вось, і я такі шчаслівы быў, ён пачынае называць наše прозвішча і з украінскім акцэнтам. Я зразумеў, што это на украінец, што мы на Украіне, і я такі кажу, што я ніколі не быў такі рады бачыць украінца, як вас. Вось. І ён называе наše прозвішчы, і потым кажу: все, вы свабодны. І тады, калі не памыляюсь, ён дастаў ножык і пачаў разразаць наш скотч. Вось. І вось тады мы адчулі сябе сапраўды ўжо свабоднымі. Гэта момант, калі абвясцілі і калі разрэзалі вось гэтыя, тое, што трымала рукі разам, так пух, такого, все, мы на свабодзе, вось. 4 строчки свои, которые я написал в колонии. Кофе горячий, вкус шоколада. Что еще бедному узнику надо? В небе полеты, солнце восходы, губы любимой и воздух свободы. Вот сегодня Украина дала мне воздух свободы. Спасибо. І потым зайшоў нейкі салідны дзядзька ў чорным і сказаў па-ўкраінску, што па дамове пана Зеленскага з панам Трампам
пры ўдзеле Кірыла Буданова вы вызваляецеся і зараз знаходзіся ва ўкраіне і будзеце там что-то па ўкраіне, віншуем. І все там і пачулі. Вітаємо на українській землі! Живе Білорусь! Слава Україні! Героям слава! Ось, а калі мы прыехалі на мяжу і ўжо пазнімалі кайданкі і шапкі з твараў убралі, так адчулі мы гэты подых свабоды. Вось. І я пабачыў, што побач са мной неяк матэрыялізавалася Марыя Калеснікава. Гляджу, там і Марына Золатова апынулася, яна таксама была ў маім аўтобусе. І я гляджу, думаю, во, нейкі это было, бачу іх толькі па тэлевізору, ці па тэлебачанні, ці ў інтэрнэце, а зараз яны ўжывую. Вось, гэта было вельмі так прыемна і неяк так даже узнесла, так што вось гэтыя выдатныя, выбітныя беларускія жанчыны побач са мной. Ну і, канешне, неяк хацелася паразмаўляць з імі, што я вельмі так акуратна і зрабіў. Вось. Ну, а потым ужо, калі мы выйшлі на мяжы, з другого аўтобусу выйшаў, як я разумею, Максім Знак, Віктор Бабарыка. Яны пачалі ўжо абдымаць адзін аднаго. Я тады ўжо пабачыў усе гэтыя пратэсныя легенды ўжывую, і было вельмі прыемна. Прыемна, што я ў такой кампаніі. Вось. Калі мы першыя гадзіны былі на волі, патрапілі у Чарнігаўскую бальніцу, не будзем казаць, дзе і якую. Вось. І адразу адчулі такое чалавечае стаўленне да нас. І гэта было вельмі кантрастна з тым, што мы, які досвед мы атрымалі, перажылі ў турме, ў калоніі. Вось. І падзякавалі іх кожныя некалькі хвілін. І за медыцынскую дапамогу, і за ежу, і за тое, што нейкая вопратка стала з'яўляцца, абутак пачалі прыносіць ужо дзесьці назаўтра. Вось. І мы не разумелі, адкуль гэта, пыталі, і нават не атрымоўвалі такіх прамых адказаў. Лічылі, што гэта ўсё украінцы даюць, потым высветлілася, што гэта былі беларускія валанцёры ва ўкраіне. І такім чынам і беларусы, і украінцы нам вельмі дапамаглі ў Чарнігаве. Вялікая падзяка, і кажуць, нізкі паклон. Так, вы пытаеце, што я б рабіў, хто мяне сустракаў, калі б я выйшаў у Беларусі, так? Так, так. О, трэба вернуцца да 23 года, калі яшчэ быў СІЗА, і тады ў мяне ўжо адбылося такое прадбачанне. Я пабачыў карцінку, што гэта зіма, і мяне сустракае тата, маці і дачка. Але жонкі няма ў гэтым прадбачанні. Я яшчэ думаю, чаму яе няма. Вось. Ну, гэта я зразумеў толькі напрыканцы 25-го года. Вось. І таму я ведаў, што мяне вызваляць узімку. Я пісаў родным сваім, што летам я не выйду дакладна, ці я выйду ўзімку раней, ці працягну тэрмін і выйду пазней, але ўсё роўна ўзімку. Так і адбылося. То бок прадбачанне за 3 гады да вызвалення спраўдзілася. Вось, яны б сустракалі, і што б я рабіў? Шчыра кажучы, маё жыццё ў Беларусі на даны момант і на момант вызвалення ў снежні 25-го было зруйнавана, completely па-ангельску, таму што, як я кажу, жонка развялася са мной, яна не дачакалася мяне, тата, маці ёсць, але тая хата, напрыклад, у якой я жыў, там, мне было б складана, эмацыйна складана там жыць, бо там была моя сям'я, зараз там нічога няма, і нават расліны, які ў мяне былі, а я вельмі быў захвочаны вырошчваць розныя экзатычныя расліны, экзоты, напрыклад, черемоя, тамаринт, вось такія незвычайныя расліны. Яны ў мяне добра раслі, і ўсё гэта згубілася, пагубілася. Мая жонка, яна не хацела імі займацца, і гэтыя расліны там памерзлі, пасохлі, гэтак далей. Потым у мяне быў
кот, якого вельмі любіў, ну і зараз люблю, вось, але не ведаю, дзе ён. Ён таксама ў той хаце ўжо не жыве. Ну і прыйдзеш, ні жонкі, ні дзіцяці, ні кота, ні раслін, нічога. Ну як там жыць? Ну, што это было за жыццё такое, абы што нейкае, вось. О, гэта як мой кот. Мурзик, может, это ты? Это призрак моего Мурзика. Что, пришел из Беларуси, устал? Ну и праца. Праца таксама адразу б не было, тому што я быў у пошуку іншай нейкай справы і працы ў 22-м годзе на момант затрымання і знайшоў добрую, цікавую працу, і за 3 дні до того, як выйсці на яе, мяне схапілі. Ну, выйшаў бы я ў Беларусі, і што б было? Не ведаю. І я такі чалавек, што не вельмі жахлівы, мяне складана запужаць, і вось як бы я жыў у той Беларусі, якая зараз. Я бы ўсё роўна казаў тое, што думаю. Таму вельмі добра, што я тут, што я не ў Беларусі. Калі так адбылося, значыць, так лепш для мяне, не так, Господь вырашыў, што так лепш для мяне. Вось. А я яму давяраю. Вось, і мне мама патэлефанала па відэасувязі, кажа: сынок, я так вельмі шчасліва, што табе ў кожны момант, кожны дзень можна патэлефанаваць, па відэасувязі паразмаўляць, а не тыднямі чакаць твайго званку з калоніі. Кажа, што першыя дні было нават незразумела. Чакала, калі я патэлефаную, а потым разумеў, што так ён жа на свабодзе, можна взяць і патэлефанаваць самой. Вось мы першыя тыдні кайфавалі ад гэтага, што просто так взяў, пазваніў, яшчэ і відэа. А з калоніі званіў толькі па аўдыё. Вось, я пайшоў уніз з гэтай відэасувязю, яна тада пазвала дачку, і ўпершыню я ўзаемадзейнічаў з дачкой вось па відэасувязі ўжывую, і ў мяне такое адчуванне было, што як гэта сапраўднае спатканне. Вось. І мы паразмаўлялі паўгадзіны, я потым да самай ночы быў пад гэтым уражаннем, што вось я як сустрэўся з сваёй дачкой. Вось, эмацыйны момант. Калі мяне схапілі, маёй дачцы было 9 месяцаў. Таму ні першага крока яе, ні першага яе слова я не пабачыў, не пачуў. І гэта такая боль і нейкая абраза на ўлады Беларусі. Тое, што мабыць, гэта адзінае, што я не магу выбачыць беларускім уладам. Таму што гэта нельзя вярнуць назад. Вярнуць так, каб... І гэта ніякая кампенсацыя не кампенсуе ніяк. Вось. Там, што матэрыяльныя праблемы, ці тое, што не на радзіме, гэта ўсё можна перажыць. Вось. А другі раз дачка ж не стане малой. Вось. Зараз ей 4 гады. Вось. Ой. Эмоцыі нахлынулі. Сейчас, зараз. Спадзяюся яе пабачыць улетку ў гэтым, як і тату з маці. Так што не кранаўся, не абдымаў ні маці, ні тату, ні дачку, ні жонку з кастрычніка 22 года. Магу, дарэчы кажучы, паказаць сваю бірку, калі цікава. Так. Дзесьці яе схаваў. Замест абразоў. Тут раней была образ, іконка Сергія Радонежскага, а зараз паклаў такую. Вось нумар брыгады, імя, фамілія, народзіны, пачатак тэрміну, канец тэрміну, профулік нумар 10, як зараз памятаю, у памяці сядзіць, лица склонны к экстремістскай і деструктыўнай дзейнасці. Гэта было сказано мною сотні разоў. Ну і нумар брыгады, это нумар атрада плюс нумар брыгады. 174, напрыклад, гэта 17 атрад, 4-я брыгада. Вось. Была яшчэ адна такая, яе пакінуў у музеі Вольнай Беларусі. Вось. І частку рэчаў даў у музей імя Луцкевіча ў Вільню. Вось, жоўтабірачнік, бачыце, жоўценькая. Вось. А белабірачнік — это калі няма прафуліка. Снежань 23 года, шыза ў Шклове, мабыць, буду ўсё жыццё спамінаць. Гэта момант, калі было аднолькава трагічна і цяжка і фізічна, і псіхалагічна. Звычайна неяк нешта больш, а там аднолькава. Такім дрэнным стане я ніколі не быў у сваім жыцці. За ўсё жыццё ніколі так дрэнна сябе не адчуваў, як у снежні 23 года. Мабыць, калі хтосьці з супрацоўнікаў 17-й калоніі будзе глядзець гэтае відэа, яны будуць радавацца этаму, таму што это
як передовое производство было ў Савецкім Саюзе, так тут передавая калонія. І таму чым больш там жорсткасці, тым лепш, тым больш узнагарод кіраўніку, тым больш там шансаў на больш высокія пагоны і больш зорачак на пагонах. Вось. Але ну сапраўды так, было цяжка і вось. Ведаеце, што вельмі падтрымлівала? Гэта, так, як гэта сказаць, каб нікога не запаліць. Вельмі рэдкія, але вельмі ценныя зносіны, гутаркі з адэкватнымі супрацоўнікамі. І нават такая мне яшчэ была думка, што калі рэжым зменіцца, то неяк так трэба зрабіць, каб гэтыя людзі ну, не вельмі былі пашкоджаны іх жыцці, таму што ну, некаторыя з іх адэкватныя і іх дапамога была вельмі моцная. Можна прызвычаіцца, што мала ежы, можна прызвычаіцца, што мала чаго ёсць папіць, але гэта вельмі дрэнна, калі не хапае вадкасці ў арганізме. Вось. Можна нават прызвычаіцца, што цябе там кожны дзень абражваюць і ставяцца да цябе вельмі дрэнна гэтыя менты, скажам так. Вось. Але немагчыма прызвычаіцца да холаду. Як я не стараўся, як я не рабіў гэтыя спробы, не, да холаду немагчыма прызвычаіцца, і ніякія там псіхалагічныя аўтатрэнінгі і медытацыі і аўтасаджэшн, самавнушэнне. Немагчыма сабе даць такі загад, што не адчуваць холад. Ну, мяне не трымалася. Можа, там йогі з Непала могуць. Вось. Таму так, холад цяжка пераносіцца. І вось другі момант, які я хацеў сказаць на гэтае пытанне, што я упэўнены, што гэта пайшло з савецкіх лагероў там 90-100 год, ну, каля 90 год таму назад, што ўзніклі. Бо яны звычайна дзесьці былі на поўначы, у халоднай частцы Савецкага Саюзу, вось, і лягчэй усяго катаваць чалавека холадам, бо для гэта нічога не трэба рабіць. Напрыклад, калі катаваць яго нейкім жарам, дык трэба ж там печку распаліць, каб яму было дрэнна ад жары. А гэта ж калорыі трэба зжыгаць. А холад гэта наадварот. Вывеў на вуліцу ці ў сарай, у якім няма ацяплення, пасадзіў і ўсё, чалавек мерзне. І праз некалькі дзён ён табе падпіша любую паперу, што да, я згоден, я там Кеннеді забіў, хаця я нарадзіўся ў 75-м. Вось. І гэта гістарычна перайшло ў Беларусь, і я ўпомню тое самае і ў Расіі будзе. А можа, у некаторых іншых краінах СНД. Але яны больш на поўдзень знаходзяцца. Ну, не разумею, не ўпэўнен. Добра, Расія і Беларусь. Вось тут таксама гэта дакладна, гэта выкарыстоўваецца для катаванняў, ціску і здзекаў. Вельмі танны спосаб націснуць на чалавека. Калі ты выходзіш і, напрыклад, ёсць у цябе доступ да гарачай вады, кожны дзень 24/7 гарачая вада, пасля калоніі гэта такое, свята. Свята кожны дзень, ёсць гарачая вада, свята. Вось, у калоніі там раз на тыдзень вадзілі ў баню, напрыклад, там у нядзелю, ўсё, нядзеля гэта свята. Ты будзеш стаяць там паўгадзіны пад гарачай вадой, так, вось, а тут кожны дзень. Шчыра кажучы, да сих пор гэта вельмі падымае настрой мне. Калі што, трэба ісці хацеў сказаць, у лазню, бо па-польску лазенка. Ісці ў лазенку і пад гарачую ваду залезці, ўсё, і ўсе праблемы адыходзяць. І вось яшчэ цікавы момант я поймаў такі псіхалагічны, бо я ж па другой адукацыі псіхолог і рабіў шмат такіх псіхалагічных назіранняў, і з-за гэтага мне псіхолог дала пачытаць Віктора Франкла «Скажи жизни да», псіхолог в концлагері. Вось, што першыя тыдні, асабліва дні, было такое адчуванне, калі вось трапілі ўжо ў Польшу, не ў Чарнігаве, бо мы там былі ў ізаляцыі, а тут, калі трапілі ў Варшаву, калі па вуліцы ідзеш, у трамвай едзеш, такое адчуванне, што это матрыца, а табе VR-акуляры адзелі, і ты гэта ўсё бачыш, чуеш, бачыш, рухаешся, але гэта ўсё несапраўдна, гэта матрыца. Вось,
і ты як у гульне можаш рабіць усё што хочаш, бо гэта толькі гульня. І у некаторы момант акуляры гэты трэба зняць і ўсё, і зноў будзе як у турме, вось. І гэта было цікавае такое назіранне псіхалагічнае. Я разумею зараз, калі гэта прайшло, што тады я мог рабіць больш, чым зараз. Бо я сапраўды ставіўся да жыцця як да гульні, як павучаюць некаторыя філосафы і мудрыя людзі. Сапраўды, жыццё выглядала як гульня, там падыходзіш. Усё хацелася, да ўсяго хацелася дакранацца. Напрыклад, у трамваі там патрымацца за што-небудзь, там націснуць на якую-небудзь кнопку дзесьці, там падысці там да чалавека, паразмаўляць, быццам гэта квест. У квест гуляеш у гульню, і там падыходзіць трэба да людзей і нешта размаўляць. Так сапраўды падыходзіў там Google Map, прасіў парады, як прайсці там на ангельскам, на польскам, ну, в асноўным на ангельскам, канешне, вось, на ангельскай мове. І гэта ўсё справілася як гульня, і я адчуваў, што людзі ўспрымаюць мяне больш пазітыўна, бо ад мяне сыходзіла нейкая аўра такая зачараванага чалавека. Які зачараваны. Першае месца быў зачараваны нейкі такі, такі быў, Magic Life нейкая была. Вось, а праз месяц неяк так занавес апусціўся, як па-беларуску, фіранка, фух, і ўсё. І я адчуў, што, гэта не VR-акуляры, гэта сапраўднае жыццё ў іншай краіне. І тут будуць выклікі жыцця, і яны пачаліся, паціху пачаліся. Калі прыехалі ўжо ў Польшу, то дапамагалі з усіх бакоў. Сустрэў нас Цэнтр беларускай салідарнасці ЦБС, вялікая ім падзяка. І асабіста Хелен і Анні, ці якась Ганні, атрымліваецца па-беларуску, вось, і іншым супрацоўнікам. Я нават тады іх яшчэ не ведаў, вось, даведаўся іх імёны крыху пазней. Вялікім дзякуй, таксама нізкі паклон, падзяка. І іншыя ініцыятывы, напрыклад, вольныя нам вельмі дапамагалі ў першыя дні, ў першыя тыдні. Яны больш за месяц цягнулі нас, як дзяцей за ручкі вадзілі па Варшаве, па пытанням легалізацыі і так далей. І шмат такіх яшчэ было ініцыятывы валанцёраў, там псіхолагі, юрысты. Я нават усіх не пералічу, але ўсім вялікая падзяка. І спадзяюся, што калі-небудзь мы здолеем вярнуць, як сказаць, гэтую запазыку і таксама нарабіць шмат карысці, зрабіць нейкую карысць і можа, напрыклад, для наступных палітвызваленых, вось так. Бо я веру, спадзяюся і маю веру, што яны ў хуткім часе з'явяцца тут, дзесьці ў Еўропе, новыя палітвызваленыя, тых, каго мы будзем зваць былы палітвязні. Вось так.